На дрэваапрацоўчым прадпрыемстве «Анрэкс» адна другую змяняюць экскурсіі навучэнцаў сярэдніх спецыяльных і тэхнічных устаноў Брэста і Кобрына. Прадпрыемства разглядае іх як патэнцыяльных работнікаў. У гэтым годзе тут ужо стварылі 120 новых працоўных месцаў і ў планах на наступны год не менш за 100. Прычым будучыя работнікі не абавязкова павінны мець спецыяльнасць сталяр ці цясляр. Могут прийти и работать, начать свою профессиональную деятельность и подсобными рабочими, после чего мы направим их учиться в центр занятости. Это у нас есть договора, и мы отправляем группы в центр занятости, они обучают для нас столяров-станочников третьего разряда. Даніл Балабушка вучыцца на агента па забеспячэнні, і прадпрыемства разглядае як адно з магчымых месцаў будучай работы. Интересно знать, как тут все производится, оплата труда и тому подобное. Может быть, я бы хотел здесь работать. Работу вытворчасці, умовы працы і стварэнне новых працоўных месцаў абмяркоўвалі з кіраўніцтвам прадпрыемства і прадстаўнікі абласной выканаўчай улады, дэпутацкага корпусу. Перад рэгіёнам стаіць вялікая задача да канца года стварыць звыш 7 тысяч новых працоўных месцаў. За 9 месяцаў іх створана крыху больш за 5 тысяч пры плане 5300. На рынке это, в общем-то, достаточно большое количество вакантных сегодня мест. Но то, что касается новых мест, новых высокопроизводительных мест, сегодня, да, есть эта проблема. Планка, скажем, по созданию или плану, он достаточно высокий для нашей области. И на сегодняшний день есть небольшое отставание, буквально 5%. Я думаю, что к концу года мы эту ситуацию исправим и доведенное задание до области мы выполним.